Вітаю! Гэта «Палітыка» з Юрыем Дракахрустам. Тэма сённяшняй праграмы – зрынанне рэжыму ці паразуменне з ім. Мае госці – прадпрымальнік, вядоўца праграмы «Атмасфера» на тэлеканале «Белсат» Александр Кнырович і палітычны аналітык, кіраўнік Інстытуту бяспекавых даследаванняў імя Касцюшкі Вадзім Мажэйка. Вадзім, прывітанне. Привет. Александр, добрый дзень. Дзень добры. Спадарства, я прапаную вам працягнуць пэўную завочную дыскусію паміж Марыяй Калеснікавай і Алесем Беляцкім, якую мы назіралі ў медыа на мінулым тыдні. Марыя Калеснікава ў інтэрв'ю Марыне Золатавай заявіла, што бачыць выхадам з цяперашняй сітуацыі ў Беларусі вяртанне да нармальнасці. У калёнцы на партале «Люстэрка» іншы былы палітвязень, лаўрэат Нобелеўскай прэміі Алесь Беляцкі, напісаў, што за гады кіравання Лукашэнкі ў Беларусі не было перыяду нармальнасці. Дзве ў пэўным сэнсе палярныя пазіцыі. Вот я прапаную вам паспрачацца па гэтым пытанні і іншым, у якіх таксама пазіцыі Алеся і Марыі былі рознымі. Александр, вось я пачытаў ваш Фейсбук, і вы ў Фейсбуку такую вельмі, скажем так, цікавую метафору ужылі. Вы напісалі, што паводле вас заклік Калеснікавай адрасаваны, разлічаны на краіну Тутбай. А для этой краіны што значыць нармальнасць? Ну, дзякую за такое дакладнае пытанне, таму што, канешне, калі мы кажам пра вяртанне к нейкай нармальнасці, мы павінны удакладніць, а што ж гэта была за нармальнасць такая? Таму што ў сваім артыкуле на Фейсбуку я прапанаваў падумаць аб тым, што Алесь кажа пра нармальнасць у некім ідэальным выглядзе. Калі ў Беларусі няма ніякіх палітвязняў, калі ў Беларусі адкрытыя выбары нармальныя, калі ў Беларусі працуюць незалежныя СМІ, калі все тое, што сведчыць аб тым, што краіна цалкам адпавядае уяўленню аб нармальнай еўрапейскай краіне, вось гэта нармальнасць па Беляцкаму. Тая нармальнасць, якую мы назіралі ў Беларусі у недоўгі, напэўна, перыяд 10-х гадоў, якая выгадавала пакаленне, якое зрабіла з 2020 год, а я ўпэўнены, што менавіта таму, што ў Беларусі, напрыклад, працаваў Тутбай, і ў гэтым артыкуле я прапанаваў паглядзець на гэта пакаленне, выгаданае Тутбаем, вось яго нармальнасць, яна адрозніваецца ад нармальнасці Беляцкага, таму што ці былі выбары вольныя ў краіне ў 2010 годзе? Ну, конечно, не былі, конечно, гэта была імітацыя. Ці маглі працаваць нармальна партыі, ці маглі яны фінансавацца, напрыклад, прадпрыемствамі Рэспублікі Беларусь? Канешне, не. Але палова насельніцтва Беларусі як мінімум жыла у свеце, дзе амаль усе еўрапейскія каштоўнасці былі рэалізаваны. У свеце, дзе працавалі ўсё ж такі незалежныя СМІ, гэтыя людзі кожны дзень заходзілі на першую старонку Тутбая. Гэтыя людзі бачылі, як да Мінску прыязджаюць сусветныя зоркі, Депеш Мод, Стінг і астатнія. Гэтыя людзі маглі вольна ездзіць да Еўропы, было вельмі лёгка атрымліваць візы, і квіток да Мілана каштаваў меней за 200 еўра. І ўсе гэтыя людзі, а гэта падкрэслю, палова краіны, яны маглі жыць жыццё, не датыкаючыся з рэжымам Лукашэнкі, не ўключаючы беларускія тэлебачанне, і маглі там раз на год узгадаць, што ёсць нейкі Лукашенко, які праводзіць некую там нараду. І вось гэтая нармальнасць, гэта тая нармальнасць, аб якой кажа Марыя Калеснікава, і яна зусім не падобная на нармальнасць Беляцкага. Таму вось аб гэтым ідзе спрэчка. І для мяне, конечно, галоўнае пытанне не ў тым, да якой нармальнасці мы намагаемся вярнуцца, а ў тым, як нам, людзям, якія знаходзяцца на розных, сапраўды розных пазіцыях,
даговариваться паміж сабой, тому што вось я бы звярнуў увагу яшчэ на артыкул Віктора Бабарыка, які Александр, давайте мы про это крышечку позднее поговорим, а дадим все-таки слово Вадиму, у него так само есть свое меркование, магчыма, адваротнае да вашага. Вадим, а вось нармальнасць, пра якую казаў Беляцкі, якой няма, паводле яго з 91-го ці з 94-го году, прынамсі з 94-го пры Лукашэнку. Ці не атрымліваецца так, што ну да, ёсць пэўнае кола людзей, якія так лічаць, якія так лічылі, но оно вельмі малое. Оно было вузкім да 20-го году, і оно стало ізноў вузкім цяпер. Можа быць, это не так, но ваше меркаванне. Кола людзей, якія хладзяць глыбей, кола людзей, якія там на адным каштоўнасным інтэлектуальным узроўні з лаўрэатамі Нобелеўскіх прэмій, но увогуле па ўсім свеце і ва ўсе часы не бывае, там, умоўна кажучы, больш за палову грамадства. Так звычайна не атрымліваецца, гэта нармальна. Але, глядзіце, што тычыцца нармальнасці, я б хутчэй працягнуў думку Александра, бо сапраўды, здаецца, не выклікае ні ў кого сумневаў, што жыццё ў Беларусі, умоўна кажучы, там у 19-м годзе было значна больш нармальным па любых крытэрах, чым жыццё сённяшняе. З гэтым-то ўсе згодны. Пытанне тут у другім. Калі мы глядзім на гэтую вось нармальнасць 19-го года, па ёй лёгка сумаваць, будучы там у дэпрэсіі, у выгаранні і хацець проста вярнуцца ў нармальнае жыццё 19-го года. Я чыста па-чалавечы магу такое добра зразумець. Разам з тым, калі глядзець все-таки на гэта не проста як там стомлены чалавек, а як палітычны аналітык, то я мушу зазначыць, а чым скончыўся 19-й год? Што было пазней? Бо ўсё, што здарылася ў 20-м годзе, гэта ўсё, ну, насамрэч, таксама выспявала ў тыя гады там і мяккай беларусізацыі, некай палітычнай напаўлібералізацыі, якія былі напрыканцы 2010-х. І гэта і вось тыя людзі, пра якіх Александр узгадаваў, якія маглі жыць фактычна так па-за сістэмай Лукашэнкі і не таркаючыся. Усе гэтыя людзі акурат зразумелі, што так, мы можам нармальна добра жыць і кіраваць сваім жыццём, чагосьці дасягаць. Дык давайте мы будзем гэта ўсё рабіць і ў палітыцы. І пачалі імкнуцца да самаарганізацыі свайго жыцця ў сваёй краіне. Любое спелае грамадства. І не бывае так, што 2019 год завісне, ведаеце, без конца, і будзе вось у такім стане працягвацца проста тренд у вечнасць. 19 год вядзе до 20-го. 20 год неад'емная частка той эвалюцыі грамадства, якая была мінулыя там 5-10 і гэтак далей. Вадим, я вас перапыню, одну секунду. А скажите, а других варыянтаў не было? Другія варыянты ў гісторыі існуюць заўжды. Ёсць заўжды тое, што сапраўды было сітуатыўна, там, ці здарыўся ковід, як павёў сябе Лукашенко, а былі вось тыя варыянты, якія сапраўды былі, ну, абсалютна такія прадказальнымі трендамі. Абсолютно, калі тут уже сходзіць у дэталі тэорыі, то это заўжды дылема, якая паўстае перад аўтарытарнымі рэжымамі, дзе расце эканоміка, і у людзей запыты вось ад там прыватнага жыцця, ад таго, што мы хочам ездзіць, каб там Uber прыйшоў у Мінск, там раней за Кіеў, каб там развівалася Зыбіцкая і гандлёвыя цэнтры. Калі ад гэтага людзі пераходзяць да нейкіх грамадска-палітычных патрабаванняў, і тады аўтарытарныя рэжымы альбо робяць нейкую маленькую лібералізацыю, альбо так закручваюць гайкі, губляючы эканамічны рост. Усе аўтарытарныя рэжымы з гэтай дылемай сутыкаюцца, і яна сапраўды перадвызначаная ў чымсьці. Таму, скончваючы маю думку, канешне, у розных людзей розныя ўяўленні пра нармальнасць. Зноўкі, это натуральна, для розных людзей розныя прымальна, розныя непрымальна. Хтосьці і ў тыя гады быў не гатовы жыць у Менску і не лічыў гэта нармальным, магчымым, маральным, бяспечным. Хтосьці лічыў і жыў, гэта па-рознаму бывае. Але усё гэта вяртанне, яно, я б сказаў, трохі такое наіўнае, бо і складанае будзе. Наіўнае яно па той прычыне, ну проста, што немагчыма вярнуцца ў мінуўшчыну. Выбачайце за банальнасць, але вось, значыцца, калі з'яўляюцца раз за разам такія думкі ў беларускай палітыцы, прыходзіцца нагадаць выраз лацінскі, што ў адну раку двойчы не выйдзеш. Мы не вернем 19 год ніколі. Нават калі здарыцца пры Лукашэнку некая лібералізацыя такое уявіць, што ўжо сумнеўна. Але гэта ніколі не будзе зноў 19. Гэта факт. Гэта трэба разумець, гэта
на жаль, просто гістарычная непазбежнасць. Александр, Ну, а далей, певно, так, мы поговорим про бабарыку и про те складанности, якими сутыкаецца такая. Але у меня еще одно коммуникация. питание. Добро, давайте про бабарыку, раз как бы такое прадмова вы свои позиции выказали. Александр, сапраўды з'явілася вот это текст бабарыкі, его, как некоторые называют, манифест, ці хутчэй прадмова. Калі Колесникова даволі выразна выказала свою позицию и в пэўным сэнсе позиционовала. Она сказала, вот я за это, а іншая частка оппозиции за іншае. При всей моей повазе, казала Колесникова. Бабарыка, здаецца, так дакладна не расставіў акценты, но тым не менш некаторыя расставіў. На якія вы звярнулі ўвагу? Ну, я бы, по-перше, сказал бы об тым, что апошняе, что мне прыходзіць на якая думка прыходзіць, калі я чую Колесникову, читаю Бабарыка, гэта наіўнасць. Я, ведаеце, мы дарослыя людзі, і кожны, хто піша ці кажа пра гэта, ну, разумеюць, што вяртанне цалкам у 2019 год немагчыма. Ніхто аб гэтым не марыць. Мы кажам пра вяртанне гуманнасці, мы кажам пра вяртанне нармальных адносінаў паміж людзьмі. Ну, гэта вось моя рэакцыя на словы папярэдні. Што ж датычыцца сённяшніх размоў Бабарыка, то мне, канешне, вельмі падабаецца тое, што ён кажа пра агульначалавечыя каштоўнасці, аб якіх ён казаў і ў 2020 годзе. Ён кажа пра падзеленасць беларусаў, якую трэба пазбегнуць. І вось гэтая жорсткая, ведаеце, жорсткая мяжа паміж тымі, хто, ведаеце, у сваім тэксце і ў сваёй прамове я казаў аб тым, што галоўны вопрос, ці згодныя мы ўзяць часткамі, ці мы как бы будзем браць толькі цалкам, ведаеце, нармальнасць у Беларусі. Так вось мне вельмі падабаецца, што ён кажа пра паступовы рух, кажа пра агульначалавечыя каштоўнасці і кажа пра большыя рэчы, такія вялікія рэчы, не пра дробязі. Не ведаю, што ён будзе рабіць далей, магчыма, гэта будзе нейкія памылкі, памылковы путь, але пакуль мне падабаецца, што прапануюць гэтыя два лідара Беларусі 2020 года. Я на іх баку. І ведаеце, на што я яшчэ звярнуў бы ўвагу? Будучыня, яна, канешне, шматварыянтная. І, магчыма, нас чакае будучыня не рэвалюцыйных зменаў у Беларусі пасля нейкіх падзей, а вельмі эволюцыйных, дзе мы павінны будзем пайсці на кампрамісы, павінны будзем, ведаеце, як гэта было ў Гішпаніі пасля перыяду дыктатуры, як гэта шмат у чым было ў Польшы пасля круглага стала. Магчыма, мы павінны будзем пайсці на кампрамісы, і трэба быць да гэтага гатовы, і трэба разумець, дзе наша, ведаеце, апошняя рыса, а дзе такія, ведаеце, частка для перамоваў. Вадим, не могу тут адразу не адрэагаваць, напрошваецца. Вось акурат агульначалавечыя каштоўнасці — гэта добрыя словы, самі па сабе тут маніпуляцыйна, бо вельмі розныя людзі розныя разумеюць пад агульначалавечымі каштоўнасцямі. І я абсалютна згодны, што пошук нацыянальнай згоды — гэта значна лепш за грамадзянскую вайну. Але пытанне тады акурат так, на глебе якіх агульнанацыянальных каштоўнасцяў гэта згода будзе. Бо так, прыклады і Польшы, і Гішпаніі, і Польша, і Гішпанія на сёння дэмакратыі. Вось адна справа, калі мы шукаем нацыянальную згоду, так, на глебе дэмакратыі. І што для нас каштоўнасці? Дэмакратыя, правы чалавека. Ці для нас каштоўнасць — гэта так, магчымасць паехаць в Мілан за 200 еўра, а правы чалавека можа трохі так і пачакаць. І так, сапраўды, ці там адсутнасць палітвязняў у цяперашніх аб'ёмах, але магчымасць, напрыклад, там катаванняў і абсолютна нечалавечага абыходжання, напрыклад, там пры затрыманні нейкіх груп, якія сілавікам не падабаюцца, хай там анархісты, футбольныя фанаты, хто заўгодна. Вось ці гэтая нармальнасць нам падыходзіць, ці яна адпавядае нашым тым самым агульначалавечым каштоўнасцям. Ці так, магчымасць там рэпрэсій супраць блізкіх, супраць там дзяцей, старых людзей, ці нават такія вельмі сімвалічныя рэчы, як вось разбурэнне могілак вайскоўцаў арміі краёвай у Беларусі. Выбачайце, вось ваяваць з мёртвымі, просто векавацца над прэшткамі людзей, гэта, выбачайце, якім чалавечым каштоўнасцям нас тут адпавядае? Ці можам мы з гэтым прымірыцца, або быццам гэта шноўткі? Не перашкаджае, каб там так сапраўды працавала Зыбіцкая і зноў ехалі электрычкі ў Вільнюс. І вось сапраўды тут важна зразумець, пра якія каштоўнасці мы кажам, гэта базавае. На якой базе мы гатовыя будаваць сумеснае грамадства.
І тут, канешне, апошняе, што я зазначу пра гэты так пост спадара Бабарыкі, гэта сапраўды важны падзел, які шмат для каго яго складана перакрочыць. Гэта так стаўленне да вайны. І аб'ядноўвацца з тымі, хто лічыць, што нормально атаковать суседнюю Украину, забивать людей. Типа, ну, знаете, бывает, ничего такого, русские братья, надо же примириться с ними, не ругаться. И гандляваць и все такое, такие люди так само есть. Але так, моему уявленню пра агульначалавечнай каштоўнасці гэта ўжо не надта адпавядае. І вельмі характэрна, як Віктор Бабарыка безавочна карэктуе сваё фармуляванне пазіцыі, бо, умоўна кажучы, калі у 2020 годзе Бабарыка мог адшучвацца, што Крым грэцкі, і гэта было ўсім ха-ха, зараз гэта ўжо не ха-ха, і мы бачым, наколькі сур'ёзней Віктор Бабарыка так это формулюе, і без асуджэння так расійскай агрэсіі тут не абысціся. Гэта будзе вызначальнае стаўленне у нашым рэгіёне так на шмат якія дзесяцігоддзі яшчэ. І таму пошук агульных каштоўнасцяў гэта галоўнае акурат для пошуку нацыянальнай згоды. Так, Александр, вы хотели додать? Так, конечно. У меня не тое, каб супярэчыць, гэта, канешне, ну, тут нечаму супярэчыць. У меня ёсць толькі два пытання ў гэты момант. Ну, і, канешне, я адзначыў, але я ж верыў у Віктора Дмітрыча, што гэты, ведаеце, яго словы ў першы дзень пасля вызвалення, да іх нельга ставіцца ў сур'ёз, што гэта слово чалавека, які 5 гадоў правёў амаль в изоляцыі. Я бачу зараз нармальнае стаўленне, нармальнае развіццё, эвалюцыю палітыка Віктора Бабарыкі. А пытанне у меня два. Першае, дзе та прастора, дзе мы маглі бы усур'ёз абмяркоўваць гэтае пытанне, на падставе якіх каштоўнасцей мы павінны прыйсці да нацыянальнай згоды. Гэтай прасторы няма ў беларускам псеўдапарламенце. Сёння там няма людзей, якія гэта маглі бы абмяркоўваць, таму што там все прызначэнцы. На жаль, гэтая прастора не коордынацыйная рада. Мне падаецца, што гэтую ролю павінны взяць на сябе СМІ, але не ў рэжыме 15-хвіліннай нашай, ну, ведаеце, бойкі з Вадзімом, магчыма, з кімсьці іншым, а нешта больш... Я вам дам часу больш. Так, конечно, але на гэта патрэбны, напэўна, месяцы, а не хвіліны. Гэта першае пытанне, дзе та прастора? І па-другое, як далучыць да гэтага абмеркавання тых самых сотні тысяч і мільёны людзей, якія пасля 2020 года выключылі цалкам СМІ. Бо праблема не ў тым, што яны не падтрымліваюць еўрапейскія каштоўнасці. Праблема ў тым, што сёння і на дзяржаўным баку, ведаеце, сёння ёсць лічба. Дзяржаўнае вось гэта грамадска-палітычнае вяшчанне глядзяць толькі 900 тысяч беларусаў, дзяржаўнае, вось гэта руска-савецкае. І на нашым баку тое ж самае. Колькасць гледачэй і свабоды і іншых сродкаў масавай інфармацыі, яна вельмі абмежаваная, таму што нужна мець унутраную матывацыю, каб у перыяд, калі ты не ўплываеш цалкам на краіну, не ўплываеш ні на ніякія палітычныя і грамадскія працэсы, глядзець, вось гэта ўсё трэба быць зацікаўленым. І для чаго гэта другое пытанне? Таму што вельмі лёгка павесціся на эмоцыі і на меркаванне тых людзей, якія свае асабістай некай нагоды зацікаўленыя ў некам жорсткім стаўленні. Менавіта яны з'яўляюцца сёння асноўнай аўдыторыяй палітычных СМІ. І трэба разумець, што гэта частка ўсё ж такі малая, а ў большай часткі, калі вы запытаеце сёння ў людзей, якія з'ехалі в эміграцыю, ці згодныя вы на тое, каб малая пагода, каб выйшлі ўсе палітвязні, больш не было палітвязняў, і каб была амністыя, каб вы маглі ездзіць да блізкіх, да могілак сваіх. Вось без усіх астатніх змен. Вы згодныя ці не? Я ўпэўнены, што 8 з 10 адкажуць так, згодныя. Пытанне, што 10 адкажуць, што згодныя. Пытанне за якіх умовах? За што? За тое, што мы адмовімся ад усіх іншых мэтаў, адмовімся ад усёй барацьбы, і гэтым абмяжуемся. І так, ёсць людзі, якія на гэта згодныя. Трэба абмяркоўваць. І ёсць і такі. Вось трэба абмяркоўваць, трэба эту прастору ствараць. Для стварэння такой прасторы, да, трэба вяртанне акторнасці сабе ўсіх тых, хто выступае за такі дыялог. Бо зараз таксама парадаксальная сітуацыя, калі людзі не дзейнічаюць, не ствараюць ініцыятывы і чамусьці лічаць, што іх меркаванне будзе моцна ўлічана. Гэта я разумею таксама чыста палітычна, можна паспачуваць в той же в этом сэнсе
Калеснікавай, якая звяртаецца да аўдыторыі і атрымлівае публічна большы хейт, прытым што яе аўдыторыя, якая яе падтрымлівае, таксама існуе. Але пакуль гэта аўдыторыя ніяк не выказваецца, то не дзейнічае, то яе голас не будзе пачуты. І ў гэтым сэнсе так ты ж там ісці на выбары ў коардынацыйную раду, атрымліваць галасы, падтрымку, мець большасць на штосьці ўплываць. Калі ласка, ўсё магчыма, ніхто не забараняе. Магчымасць ствараць любыя свае ініцыятывы, медыа, популярныя старонкі у соцсеткі Threads, дзе хваля беларусізацыі і беларускамоўнасці, якая аб'ядноўвае людзей з розных лакацый. Вось гэта што заўгодна можна рабіць і ствараць такія прасторы. І гэта, здаецца, акурат ёсць дзейнасць палітыкаў такія прасторы ствараць. А дзейнасць адказных грамадзянаў гэта удзельнічаць, быць актыўнымі і прасоўваць свае ініцыятывы, каб сапраўды мець уплыў на тых самых палітыкаў. Вадим, а у меня пытанне да вашага першага тэзіса, першай тэзы наконт наіўнасці. Вы лічыце, што пазіцыя Калеснікавай наіўна, але, ведаеце, вот этот заклік, толькі рэальныя санкцыі могуць змяніць паводзіны рэжыму. Мы не ў 21 годзе з вами размаўляем. Мы ведаем вынікі санкцый. Скажем, я вот сам глядзеў, скажем, экспорт Беларусі у еўразвяз зменшыўся ў 12 разоў в параўнанні з 21 годам. А экспорт в свет ні на колькі не змяніўся. На агул. Это все было замещено. Это все было замещено. Товары ВПК растут, так? Неважно. Я просто про тое, что гэтыя санкции не поставили на колени режим. Гэтыя санкции не примусили режим спыніць рэпрэсіі. Хто наіўны? А сам абсолютно згодны, што тыя, хто лічыць, што вось зараз мы вядзем нейкія вось яшчэ такія самыя мацнейшыя санкцыі, ўсё як бы рэжым гэтым зрэнем, это сама абсолютно наіўная пазіцыя, канешне. Санкцыі не зрынаюць рэжымы, санкцыі даюць нейкі інструмент для перамоваў. Што калі ёсць, вось, окей, мы хочам да вас гэтага, што можам запрапанаваць? Можем зняць гэтыя санкцыі, ці мы можам весці іншыя санкцыі. Гэта просто інструмент так таго самага бізуна і перніка, які ў любым перамоўным працэсе выкарыстоўваюцца. І тое самае, як мы бачым зараз, калі ідуць там нават амерыканскія перамовы, вызваленне палітвязняў, так, у абмен на зняццё нейкіх амерыканскіх санкцый. Калі б іх не было, то не было б на што абменьваць. Але мэта была ў тым, што наіўнасць гэта вяртанне ў 19 год. Я, дарэчы, не думаю, што ўсе, хто выказваюць такую думку, што гэтыя людзі выказваюць па сваёй там прыроднай наіўнасці. Не, можна цудоўна разумеючы, што гэта вяртанне немагчыма, можна эту думку выказваць, бо так яна відавочна атрымае, адгукнецца ў сэрца, атрымае падтрымку у шмат такіх людзей, якім таксама цяжка, балюча, расчаравальна, і хочацца ў яго вярнуцца. Можна цалкам свядома гэта выказваць. І я акурат выступаю за тое, каб вось не быць наіўным, што знойдзецца некая адна чароўная пілюля, ні на то, ні на іншае. У нас няма чароўнай пілюлі, каб нейкім вось дзеяннем, не ведаю, там Вашынгтона, Брюсселя ці некага яшчэ змяніць рэжым Лукашэнкі. Гэта будуць рабіць беларусы. У нас няма некай цудоўнай пілюлі, каб вярнуцца машыны часу. Вярнуцца ў 19 год, ці дамовіцца неяк з Лукашэнкам, каб ён ўсё як бы зноў адкруцілі і ўсё стало добра так само па сабе. Ні таго, ні іншага у нас няма. І так сапраўды працэс вось гэтага і пошуку шляха да свабоды і дэмакратыі, пошука шляха там рэформаў, пошука грамадскага прымірэння, гэта нелёгкі працэс. Вельмі хочацца часам яго так заплюшыць вочы і падумаць, што ёсць нейкі прасцейшы шлях, проста там раз і звынуць рэжым, і ўсё само собой абразуецца. Ці там раз і дамовіцца з рэжымам. Я думаю, што не тое так не атрымаецца. І галоўнае так, пытанне менавіта у каштоўнасцях, агульначалавечых ці агульных у каго з кім розныя. І так, для каго што галоўнейшае, ці прынцыповая дэмакратыя, ці прынцыповыя правы чалавека, ці прынцыпова не ваяваць з суседнімі краінамі, не быць агрэсарам. Гэтыя ўсе рэчы, так, яны не для ўсіх пытанні такія адназначныя і адказы такія адназначныя. І вось акурат пошук таго, што тут можа быць кансэнсусам, гэта сапраўды непросты працэс, і вельмі хацелася, каб палітыкі сапраўды менавіта на гэта імкнуліся. Александр, а у мяне да вас пытанне пра пэўную пастку, якую, як бы,
у якую можа трапіць Калеснікава. В этом сэнсе пазіцыя Беляцкага, она як бы паводле, так бы мовіць, этыкі пераканання. Рабі, што трэба, і будь што будзе. А вот што тычыцца пазіцыі Калеснікавай, слухайте, ну вот мы бачым, скажем, Юрий Воскресенскі. Ён же таксама спрабуе вызваліць палітвязняў. Вот шчыра. Да, такой ценой, которую он платит. Так гаворыцца ж любой ценой. Гаворыцца ж это галоўная мэта. Воскресенскі плаціць. Он не абавязкова просто тупы найміт, так сказать, за грошы там ці са страху. Можа, он так бачыць свет. Вот Калеснікава не можа аказацца, можа, нават супраць сваёй волі, у становішчы Воскресенскага. Трамп вельмі дрэнны чалавек. Мне он, ведаеце, цалкам я яго недалюбліваю. Але гэты чалавек вызваліў некаторую колькасць беларускіх палітвязняў і дай Бог, каб вызваліў усіх. І таму, калі намагання Машы Калеснікавай прывядуць да нейкіх здвігаў у сістэме, сённяшняй пабудаваным сістэме адносінаў, якая вельмі небяспечная цалкам для краіны, то не гледзячы на тое, што яна за гэта заплаціць, я буду ставіцца да гэтага вельмі добра. Ці ёсць гэтая пастка? Канешне, ёсць. Канешне, ёсць пастка, і ведаеце, значна лягчэй быць у белым паліто. Ну вось, гэта значна прасцей. Лукашенко злачынец, Лукашенко ў Гаагу. Пакуль не будзе наказання для ўсіх тых, хто удзельнічаў у ўсіх гэтых рэпрэсіях, а яшчэ лепей для ўсіх, хто падтрымліваў гэтыя рэпрэсіі, для ўсіх 30% беларускага насельніцтва, якая падтрымліваюць расійска-савецкі, ведаеце, шлях развіцця. Калі я запытаюся ў тых людзей, якія вось так жорстка ставяцца да сітуацыі, запытаюся, а што вы будзеце рабіць з вашымі мамамі, папамі, цёцямі, з вашымі суседзямі, якія падтрымліваюць сёння Пуціна? Вы як будзеце? Вы іх у турму пасадзіце? Ці вышлеце ў Сібір? Што вы з імі будзеце рабіць, якіх 30% краін? Я ніколі не ведаю ні однага пытання. Акрамя таго, што давайце іх лішым права голаса усяляках. Таму пастка гэтая, канешне, есть. Гэта значна болей цяжкі шлях, чым шлях быць у белым паліто і казаць толькі ўсё. Ніякімі часткамі мы не згодны. Пастка ёсць. Спадзяюся на то, што і Маша, і Віктор дарослыя людзі, магчыма, яны будуць дарослымі палітыкамі і пройдуць гэты няпросты шлях, з годнасцю. Вадим, а у меня таксама да вас пытанне пра пастку ў пэўным сэнсе для другога боку. Скажем так, Марія зазнала, не гледзячы на яе і рэпутацыю і на пакуты, якія яна перанесла, яна зазнала, скажем так, мягка жорсткую крытыку, а скажем груба хейт. Вот на ваш погляд, як этот хейт будзе мець рэха у Беларусі? Ці атрымаецца ў самой Маріі там кого-то вызваліць, ці не? Ну вот мы себе уявім. Беларускі сілавік, ці нават беларускі чыноўнік, там, умоўна кажучы, умоўны турчын. І он вот читае этот хейт на прапанову всяго толькі размаўляць з Лукашенком. И этот человек думает, слушайте, калі этыя люди готовы нас разорвать, калі яны не хочуць ввогуле ні пра што гаварыць, якую мы выснову, вот я чыноўнік, я сілавік, какую выснову я раблю? Душить до апошняга, всіх душить. Раз они такие, то прабачьте, война есть война. Глядзіце, сілавікі душылі да апошняга і гвалтылі людзей на Акрэсціна, калі беларусы выходзілі з кветачкамі і беларускія жанчыны абдымалі сілавікоў на плошчы. Потым гэтыя сілавікі гвалтылі гэтых самых жанчын і мужчын на Акрэсціна, калі ўжо мы так жорстка кажам. Таму не трэба перакладаць адказнасць за гвалт, за рэпрэсіі на людзей. Маўляў, што рэжым рэпрэсуе, як любы аўтарытарны рэжым, таму, што хоча захоўваць сваю ўладу, а не таму, што людзі так ці інакш рэагуюць на словы Калеснікавай ці некага іншага дэмакратычнага палітыка. І зрэшце, як сама Марыя
абсолютно слушна сказала, это нормально, што ў дэмакратычным грамадстве ёсць розныя меркаванні, і гэтаксама як яна абсолютно справядліва мае права і нават патрэбу выказваць іншыя пазіцыі, чым іншыя дэмакратычныя палітыкі, ну таксама і грамадства, хтосьці можа там прымаць, хтосьці не прымаць. Таму вось мне і падабаецца фармат выбараў у Коордынацыйную раду, дзе так людзі могуць выказацца і палітыка падтрымаць. Зрэшты, нічога лепш за дэмакратычныя выбары ў свеце не прыдумалі, каб можна было пабачыць рэальную рэакцыю грамадства, хто з чым згодны. І у гэтым сэнсе сапраўды ніхто ж нікога не рве, ніхто не ведаю там не кэнселіць Калеснікаву, наадварот, вось перадачы прысвячаем у тым ліку абмеркаванню такіх пазіцый. І ніхто сапраўды не заклікае да таго, каб не ведаю там просто забіць Калеснікаву, забіць там беларускіх чыноўнікаў, таго ж старшына умоўнага ікаецца беднаму чалавеку. Ніхто ж такое не прапановвае. Александр казаў пра прапановы кагосьці пазбаўляць права голаса. Я па шчырасці ніводнага сур'ёзнага беларускага палітыка не бачыў прапановаў там масава проста людзей пазбаўляць права голаса. Нічога такога не было. Ну, пэўна, можа, нейкі ёсць маргіналы, які такія думкі выказвае. Я сур'ёзных прапановаў такіх не бачыў. Там ні ад аднаго лагера, ні ад іншага. І таму мне здаецца, што так, пошук некага шляха нацыянальнага яднання, так, ён непросты, ён патрэбны. Так існуе процьма людзей, гатовых да дыялогу, і наадварот, мне здаецца, Вадим, я вас перепыню. Вадим, одну секунду. Вы сказали про то, что вы, в принципе, таксама не супраць дыялогу, але ці правильно я вас разумею, что вот тыя, як бы ад Турчына, умоўно кажучы, да Карпенкова, они просто павінны здацца, они павінны встать на ваши позиции, и тогда с ними можно дыялог. Не, ну, Юр, мне здаецца, што зараз, да, там прыкручваеце, ніхто не мяркуе, што ўсе мусяць здацца. Акурат у гэтым-то ідэя, што ніхто не здаўся, ні адзін бок, ні іншы. І так неяк прыйдзецца размаўляць адзін з адным. І я б сказаў, што вось там самыя там прадстаўнікі жорсткай лініі. Там Святлана Ціхановская, колькі там за тыя санкцыі аргументавала, акурат Святлана Ціхановская арганізоўвала галасаванне яшчэ ў 21-м годзе, што да, а за што? За дыялог, за грамадскі дыялог. Павел Латушка, адзін з самых жорсткіх крытыкаў рэжыма, і пры гэтым ён жа так і выступае в сваім навагоднім звароце, казаў таксама пра дыялог з чыноўнікамі. Усе гатовыя. І мне здаецца, акурат як толькі любыя нават там вельмі такія хіткія намёкі з Менска, усе нават там заспешліва прымаюць за гатоўнасць да дыялогу і гатовыя. Гатоўнасці няма з Менску. І так, вось акурат роўна, як вы сказалі, да, канешне, па сцэнары прыпаўзі на каленях, кайся, звярніся ў камісію Азаронка, ну, таксама, это таксама не заклік да дыялога. І акурат складанасць у тым для беларускага грамадства, для беларускіх палітыкаў, асноўны выклік у тым, што нам прыйдзецца ўсім весці дыялог адзін з адным вось такімі, якімі мы існуем. І так праводзіць мяжу, што для каго з нас непрымальна і як нам з гэтым жыць. Што з'яўляецца парушэннем там нейкіх вось таксама агульначалавечых каштоўнасцяў. І так гэта вельмі непросты шлях. І вось Александр таксама тут перада мной так там пафосна казаў, што мы будзем рабіць там з бабулямі, дзядулямі. Ну, я таксама магу запытаць, што будзем рабіць умоўна з беларусамі, якія там служылі ў групах Вагнера, забівалі, гвалталі людзей. Мы як ім скажем, ну ўсё, мы з вами прымірыліся, жывем у суседніх пакоях на адной лесвічнай клетке, ўсё нормально. У нас за грамадскую згоду, як так? А побач там жыве амапавец, які кагосьці гвалціў, а насупраць жыве той, каго ён гвалціў. І гэта що вельмі непростыя пытанні. І акурат для такога і патрэбны гэта самы грамадскі дыялог і шукаць магчымасці і пляцоўкі без таго, каб нешта капітуляваў, як перадумова. Александр, а вот у меня до вас тут такое пытанне, ну оно может не зусім до вас, а до хутчэй Марии, ну тым не менш, я его задам вам, пакуль Мария не мала магчымасці задать. Вот нормальность. Так яна ж в 20-м годзе эту нормальность и подрывала. Дзяўбсці. А зараз яна гаворыць, давайте вернемся у 20-й. Так атрымліваецца, што яна тада, як той казаў, пагарычылась. Ці мы все пагарычились в 20-м годзе. А зараз трэба вернуцца ў той час, когда она спокойно грала на флейте ў штутгарскім оркестре. Побуду адвокатам Машы, але падкрэслю, яна мяне не нанимала, магчыма, я памылюся в сваім адказе.
Яна ніводным словам, ну і павінен яшчэ сказаць, што канешне Вадзім падняў вельмі сур'ёзныя, вельмі істотныя пытанні, якія трэба абмяркоўваць. Прапаную ўсё ж такі сустрэцца яшчэ раз, а магчыма ў больш шырокім фармаце гэта абмяркоўваць. Тут ёсць што абмяркоўваць. Наконт таго, што Маша сама разбурала гэтую нармальнасць, а зараз прапануе вярнуцца, яна ніводным словам у сваім інтэрв'ю і артыкуле не ўзгадвала 19 год. Не згадывала 17 год. Яна казала пра нармальнасць агулам, цалкам, не кажучы пра вось якая яна была дакладна ў тым ці іншым годзе. Тое, што адбылося ў тым ліку з ёю ў 20-м годзе, цалкам была натуральным. Вось гэтая частка пакалення Тутбай на гвалт у адносінах да сябе адрэагавала вось так. На спробы лішыць голаса адрэагавала вось так. І гэтым былі цалкам натуральныя лагічныя паводзіны. На жаль, яны былі без доўгай думкі, без плана, без уяўлення сябе, што будзе далей. На жаль, гэта было вельмі шмат эмоцый і вельмі мала планавання. На жаль. Але тады яны былі натуральныя. Прайшло 5 гадоў, прайшло 6 гадоў. Мы знаходзімся цалкам у іншых абставінах. У нас больш за 1000 зараз палітвязняў у краіне, якіх не было ў 20-м годзе. У нас ідзе вайна, у нас вялікая пагроза беларускай незалежнасці, суверэнітэту, вялікая пагроза. І мы знаходзімся цалкам у іншых абставінах. У нас зараз перед намі першаснае пытанне іншыя, чым яны былі ў 20-м годзе. Таму, калі мы кажам пра шлях крок па кроку, давайте казаць пра нармальнасць у тым выглядзе, якой яна сёння мажліва. Калі мы кажам, нам трэба ўсё і зараз, то я не ведаю адказа, куды мы павінны рухацца. Ну і, канешне, я яшчэ павінен падкрэсліць, што трэба сябе ўяўляць, што мы не з'яўляемся сёння баком гэтых перамоваў, што хутчэй наша роля як грамадзянскіх актывістаў, я падкрэслю, я не з'яўляюся палітыкам беларускім, і палітыка ў тым ліку, размаўляць з тымі, хто з'яўляецца бокам перамоваў, гэта, канешне, сегодня еўрапейскія палітыкі. І пакуль наша роля пераконваць у іх, і Віктор Бабарыка гэта падкрэсліў, каб у еўрапейцаў была некая адная пазіцыя наконт Беларусі. Хутчэй так выглядае гэтая роля, а пакуль за стол перамоваў нас яшчэ ніхто і ў тэорыі не запрашаў. Ну і напрыканцы працягну каротка эту думку. Нас ніхто і не запросіць, калі мы самі не будзем гэтага браць і калі мы не будзем рабіць нечага, каб сапраўды гэтай сілай быць. Калі беларусы будуць моцныя, спартаваныя, у нас будуць моцныя грамадскія ініцыятывы, ведаеце, там ад любога кшталту, не ведаю, там пачынаючы, недавно распавядалі пра былога палітвязня, які арганізаваў просто велічэзную сетку там раздачы бясплатнай ежы для бездомных. А там і сканчваюць, не ведаю, там умоўна зусім з іншай сферы прыклад там Палка Каліновскага. Вельмі рознага кшталту можа быць ініцыятывы, вельмі на розны густ. Так вось, калі у нас будуць свае моцныя ініцыятывы, калі мы сабе гэтую акторнасць, то бок быць тым, хто дзейнічае актарам, калі мы гэту акторнасць сабе будзем вяртаць, узмацняць, так сапраўды тады наш голас будзе больш чутны. Пакуль мы будзем сядзець і спадзявацца, што з нас так нехта іншы ўсё вырашыць, так не атрымаецца. І, безумоўна, гэта не адмяняе таго, што так, згодна з Александром, што важна, каб таксама даносіць сваю пазіцыю так, да саюзнікаў, да захада. Трэш таксама нармальна ўсім палітыкам, усім краінам заўжды патрэбныя саюзнікі. Але так, саюзнікі таксама будуць слухацца, калі ты будзеш моцны, калі ты будзеш уплываць, калі ў табе будуць розныя кшталту рэсурсы, і там і чалавечыя, і інтэлектуальныя. І таму вось над усім гэтым трэба працаваць. І гэта так, гэта значна складаней, чым просто заклікаць, не ведаю, давайте уведзем 10 разоў больш санкцый, давайте здымемся санкцыі. І тое прасцей, але, баюсь, так, трэба больш працаваць над тым, каб мы былі моцнымі, каб мы самі беларусы маглі на штосьці ўплываць, і чым больш гэтага будзе, тым больш будзе чутны наш голас. Добра, дзякуй вялікі Александр, дзякуй вялікі Вадзім. Я думаю, што мы маглі б з вами яшчэ доўга працягваць эту дыскусію. Як Александр сказаў, месяц, я думаю, месяцы нас набраць, людзі будуць гатовы. І я спадзяюся, што мы яшчэ вернемся да этой дыскусіі, але я хочу нагадаць нашым шаноўным гледачам, што яны глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маімі гасцямі былі прадпрымальнік Александр Кныровіч і палітычны аналітык Вадзім Мажынскі.
Бажейка. Шановныя гледачы, подписывайтеся на канал Свабода Прэміум, ставьте звоночек, каб не пропустить ніводнае відэа. Але калі гэта для вас бяспечна.